Так, ну что, я думаю, можно починать. Так. Добрый вечер, Так, паважанае гаспадарства. Я рады бачыць тут, я гляжу, сабраліся мае калегі і калегі з іншых краін і людзі паспалітыя, якім цікава і беларуская мова, і што робіцца вакол яе. Ну і сёння мы сабраліся з такой нагоды, што выйшла нарэшце граматычная база беларускай мовы. Гэта моя мара, не поверыце, з 2000 года, калі я фактычна толькі яшчэ прыйшоў у інстытут мовазнаўства. Ну, чаму з 2000-го, трошки пазней раскажу гісторыю. Паколькі тут людзі розныя, спецыялісты, не спецыялісты, то буду як бы простай мовай расказваць. Па-першае, Владь, давай мы трошки агульныя рэчы. Значыць, мы планавалі прэзентацыю ў такім фармаце зрабіць, што трошки распавесці пра базу, паўгадзінкі, там, хвілінаў 40, потым можа хто што захоча сказаць, і пасля гэтага адказы на пытанні, якія будуць. Ну, і покажу ось выданне наше. Дзякуй выдавецтву «Тэхналогія». Так. Ну, пачну з таго, што такое граматычная база. Ну, базу можна разглядаць як самы поўны на сённяшні дзень камп'ютарны збор слоў беларускай мовы з усімі формамі граматычнымі пазнакамі. Ну, можа, як бы гэта зразумела, але скажу, што камп'ютарны век у нас, і калі нейкая мова як бы не апрацавана камп'ютарна, то ну, ўжо ўзнікаюць пэўныя праблемы і выжывання, і развіцця, і так далей. Адразу скажу, што ўся база на сённяшні дзень утрымлівае недзе 265 тысяч слоў. У гэтай рэлізе, который Алесь показваў, мы выбралі пакуль 240 тысяч слоў, астатнія словы ў распрацоўцы. Но думали, нам прапановвалі на паперы, але мы падлічылі, што калі на паперы выдаваць, то, ведаеце, недзе, калі па-рознаму падыходзіць, 50-60 томоў выдаваць трэба. Ну, гэта нереалістычна. Ды нават калі один том выдаць, шмат людзей сёння будзе гэтым карыстацца. Як паказвае практыка, ўжо людзі хочуць все-таки карыстацца электроннымі рэсурсамі. І трэба сказаць, што ўжо цяжка знайсці сучасны праект, звязаны з мовай, які не будзе мець карысці ад выкарыстання падобнага рэсурсу. Можна сказаць, што семантыка, выбачайце, семантыка, фонетыка, распазнаванне, сінтэз маўлення, дыялекталогія, укладанне падручнікаў, камп'ютарная апрацоўка тэкстаў, пошукавыя сістэмы. Для ўсяго гэтага на сённяшні дзень падобная база ўжо проста неабходная. Ну вот простыя рэчы, якія ўжо, можна сказаць, ці рэалізаваныя, ці для чаго яе можна выкарыстоўваць сёння. Ну, па-першае, праверка правапісу. Мы пазней пра яе будзем казаць. На сённяшні дзень наша граматычная база дае найбольш поўны, найбольш якасны спіс слоў для праверкі правапісу. І я магу смела сказаць, што ўсе існыя да гэтага спісы ну, не могуць з ёй канкураваць. І такім чынам праверка беларускага правапісу выходзіць ужо на ну, якасна новы ўзровень. Таксама можна праводзіць лінгвістычны аналіз пры дапамозе нашай базы, аналізаваць словы, там, граматыку. То бок гэта спрашчае жыццё і даследчыкам, не толькі даследчыкам, а таксама рэдактарам, перакладчыкам, выкладчыкам, студэнтам і нават школьнікам, якія ўжо на сённяшні дзень могуць лёгка знайсці там прыклады там, для практыкавання или па нейкай граматычнай прыкмеце і так далей. Ну і натуральна гэта стварэнне слоўнікаў. Вот мы ўжо
мы уже в апошнія гады у інстытуце мовазнаўства і з іншымі арганізацыямі стварылі некалькі слоўнікаў, некалькі праектаў у працэсе стварэння. І трэба сказаць, што граматычная база лягла ў аснову фактычна гэтых слоўнікаў. Гэта вот такія агульныя словы пра саму базу, і трошки раскажу гісторыю. Пачалося ўсё з 2000 года, калі у інстытуце мовазнаўства такая была прынята праграма для выканання, праблема моўнай рэпрэзентатыўнасці і прынцыпа пабудовы корпуса беларускай мовы. Пачалася она дзякуючы таму, што я падышоў да Геннадзя Панасавіча Цыхуна, і я скажу, што гэта быў першы спецыяліст, першы чалавек, які ацаніў перспектывы корпуснай лінгвістыкі і ўсё, што з ёй звязана. Падтрымаў, і фактычна кіраваў гэтай тэмай, якая выконвалася сумесна тады з цэнтрам Францыска Скарыны, уже не існуе на сённяшні дзень. І калі мы ўжо тады працавалі, стала зразумела, што проста тэксты загнаць у нейкую электронную базу гэта не статова, трэба з імі працаваць, а для гэтага трэба граматычная база. Былі зроблены тады першыя крокі, нейкая база была створана, але былі, як заўсёды, праблемы з праграмістамі, таму база была невялікая дастаткова, недзе, па-моему, 60-80 тысяч слоў, не больш. Вось. І у 2010 годзе пачалася тэма ў нашым інстытуце, гэта тлумачальны слоўнік. Стала зразумела, што трэба рабіць тры рэчы, каб тлумачальны слоўнік укладаць па патрабаваннях цяперашняга часу. Па-першае, трэба корпус вялікі ствараць, па-другое, граматычную базу, якая мусіць адначасова быць фактычнай крыніцай для рэестру тлумачальнага слоўніка, і, уласна, праграму, у якой гэты слоўнік мусіць укладацца. І ўсе гэтыя рэчы мусяць быць узаемазвязанымі. І на наше шчасце, якраз недзе ў тыя часы мы пазнаёміліся з Алесем Булойчыкам. Я здолеў яго зацікавіць нашымі распрацоўкамі, перспектывамі. Мне не адразу, прызнаюся, гэта ўдалося, але неяк удалося, і дзякаваць Богу. І ведаеце, калі мы з Алесем пачалі працаваць, я адразу зразумеў, што граматычная база не сама мэта можа быць. І якраз, калі мы ўжо далей працавалі, то стала зразумела, што якраз яна будзе ў цэнтры ўсіх далейшых праектаў. База, спачатку, фактычна мы так атрымалася, што те напрацоўкі, якія ў нас былі, яны былі, але мы селі, падумалі і вырашылі трошкі, з умоўнага нуля пачаць. За аснову мы ўзялі граматычную базу, якая існавала тады пад вольнай ліцэнзіяй Creative Commons Attribution, і яна выкарыстоўвалася збольшага для праверкі правапісу. Мы ўзялі яе, ўзялі граматычныя слоўнікі, тлумачальны слоўнік пяцітамоў беларускай мовы. Фактычна гэта стала ядром новай граматычнай базы. Тэма спачатку рабілася ў аддзеле псіхалогіі і лексікаграфіі, загадчыца аддзела гаспадарня Лапцёнак знаходзіцца тут. Потым у 2017 годзе быў створаны сектар камп'ютарнай лінгвістыкі, і ўжо гэтая праца перайшла ў гэты сектар, і гэта выданне ўжо было у гэтым выглядзе, які вы бачыце, падрыхтавання ў рамках сектара. Людзі, якія удзельнічалі нейкім чынам у працы над базай, яны згаданыя у прадмове. На жаль, не ўсе, ёсць людзі сціплыя, асабліва, которые не ў нашым інстытуце, яны не захацелі прысутнічаць у гэтым спісе. Пабачым, можа яны з'явяцца трошкі пазней. Слоўнік, апрача згаданых крыніц, як я ўжо назваў, граматычныя слоўнікі беларускай мовы, тлумачальнага слоўніка, таксама былі выкарыстаны
руска-беларускі слоўнік перакладны, беларуска-рускі. Часткова, таму што у нас не было доступу на той час, это граматычныя слоўнікі ўжо ў 13 годзе перавыдадзены, але часткова яны ўлічаныя. І у самым канцы працы мы яшчэ таксама прааналізавалі вялікі слоўнік беларускай мовы Пескунова. Фактычна гэта аснова сённяшняй базы, але на гэтым мы не можам спыняцца, нам трэба, канешне, дапрацаваць з 13 года слоўнік Берылы і іншыя слоўнікі. Праца будзе далей весціся актыўна ў гэтым кірунку. Алесь, я тебя попрошу трошки рассказать показать выгляд базы. Внутри выглядае. І трошки, може, про яе выкарыстанне. Мы яе выставляем для агульнага карыстання. І я хочу, каб Алесь патлумачыў, што мы маем на увазе. Так, а зараз я попробую показать экран. Ось так, калі бачна тут. Ось так яна выглядае. Вось гэта знешні выгляд файлаў, якія і складаюць гэтую базу. Вось яны ўсярэдзіне выглядаюць вось такім чынам. Натуральна, што гэта не тое, што будзе бачыць карыстальнік, а тое, што бачыць будзе альбо праграмісты, альбо тыя, хто будуць там рэдагаваць. Вось для карыстальніка ёсць свой інтэрфейс, мы пра яго паговорым яшчэ падрабязней трошкі пазней. Вось. Дадам толькі ў гісторыю, што тое, што Владзь расказаў, гэта адна такая крыніца фармавання базы, а тую базу, што ён узгадваў, гэта тое, што складалася з базы праверкі правапісу. То бок на той час былі спробы зрабіць больш-менш прыстойны спіс для праверкі правапісу, і, натуральна, там патрэбныя былі ўсе словаформы ўсіх слоў. То бок тое, што і складае гэтая граматычная база. Я думаю, што я яшчэ трошки скажу, тому што цікава, гэта ўся абракадабра значыць. Структурна так, што мы маем одну парадыгму, у якой ёсць некалькі варыянтаў. То бок у нас абабегчы. Пачатковая форма аднолькавая, але, бачыце, ўжо ёсць розніца ў формах. І пры пошуку вы, ў прынцыпе, знойдзеце ўсе гэтыя варыянты без праблем. Таксама указаны граматычныя характарыстыкі, Алесь выдзелі, можа, там курсор відаць. Граматычная, тег. Не, тег. У самой базе покажи. Лема, потым тег. Не. Тут. Вверх, там, дзе парадыгма. Мяне не чуваць. Не выдзелю, бо гэта адзін малюнак. Добра, курсор навядзі. Так, вось, лема. Так. Тег, это граматычная. Расшифроўка таксама доступная. Можна паглядзець, што кожная літара значыць. На некаторыя дзеясловы ўжо мы ўвялі кіраванне. Пакуль гэта не выкарыстоўвалі, это папярэдняя праца на будучае. Таксама указаны правапіс і крыніцы, у якіх слоўніках гэта слово ці форма, дакладней форма зафіксаваная. Таксама, бачыце, ёсць пазнака type non-standard, указваем у тым ліку і нестандартныя формы абавязкова. Ідзі жа, Алесь, пакажы. Гэта табліца з расшифроўкай тегаў. Фактычна тут апісанне ўсіх граматычных характарыстык, якія ўлічаны ў нашай граматычнай базе. Можна прагартаць так да канца. Тут усе часціны мовы і ўсе пазнакі. Прыкладна, як яны выглядаюць. І цяпер, гэта яшчэ раз, гэта будзе ў асноўным для распрацоўшчыкаў. Хто захоча на падставе нашай базы нейкія далей прадукты, звязаны з беларускай мовай, распрацоўваць.
А для ўсіх іншых карыстальнікаў ёсць даволі зручны просты інтэрфейс, і мы зараз хочам прадэманстраваць некаторыя яго магчымасці. Ну, адразу скажу, што стараліся так уключыць па максімуму. Магчыма, там нават ёсць рэчы, пра якія мы і падазраваць не можам. Так што нам потым паведаміце, калі нешта цікавае там будзе. Ну, вот, Алесь, набяры слова «берасцянка». Ну, глядзіце, мы шукаем па пачатковай форме. Звычайны парадак слоў нам выдае 3 варыянты, якія адрозніваюцца значэннем. Берасцянка птушка, берасцянка коробка човен і берасцянка музычны інструмент. Побач таксама поўнае граматычнае апісанне кожнага слова. Калі націснуць на берасцянка, на само слово, вы атрымаеце табліцу з усімі формамі. Ніжэй гэта слоўнікі, дзе гэта слово фіксуецца, і пісьменнікі, аўтары, у тэкстах якіх гэта слово сустракаецца. Тут трэба адразу азначыць, што аманімія аўтаматам пакуль не здымаецца, таму, на жаль, тут як бы гэта ўсё з улікам не знятай аманіміі атрымліваецца. Ага, так, Алесь, вяртайся назад. Цяпер зорачка, ага. Ага, угу. Так, пошук. Вось, мы можам шукаць з улікам зорачкі. Зорачка можа ставіцца, у прынцыпе, у любым месцы, замест любой літар, канчатка і гэтак далей. Вось, і вы атрымліваеце ўсе словы, якія заканчваюцца на спалучэнне ага. Таксама тут жа можна зрабіць адваротны слоўнік. І вот, бачыце, ён сартуецца адразу. Ну, часам гэта карысная рэч і не толькі для пісьменнікаў, як паказвае практыка, паколькі яно адваротна ён сартуе па канчатках. Это дазваляе групаваць цэлыя групы слоў як бы разам. Такая хорошая рэч. Так, далей. Яшчэ якая магчымасць ёсць. Можна шукаць з улікам граматыкі. Напрыклад, мы выбіраем гэта ж самае ага. Выбіраем граматыку. Ну, давайте вот назоўнікі жаночага роду. Жаночага роду, адзіночнага ліку. Лік это уже для... Лік там, да, ага, так. Жаночага роду. Вот в адмысловай форме мы выбіраем, так, звычайны пакуль. У адмысловай форме выбіраем Алесь, адмысловая форма, і тут выбираем склон, адзіночны лік. Давальны адзіночны. Абраць, пошук. Вот, бачыце, менавіта ў гэтым склоне ўсё падаецца. Алесь, там людзі не могуць падлучыцца, можа, яны ў чарзе? Няма у нас ніякай чаргі. Так, добра. Можна гэта ж тут жа адсартаваць у адваротным парадку. Алесь. Так, адваротны, ось. Добра. Ну, калі трэба зрабіць новы пошук, можна націснуць «Скінуць налады». Скінуць налады. Так, ну скінута тут уже толькі тое, што можна... У другім рэжыме паспрабуем гэта ага можна выдаліць. Ага выдаліць. Так, па ўсіх формах паставіць. Ну і ўвесці слова «поле». Пошук. Ну, вот глядзіце, што оно нам дае. Поле. Гэта пол, мужчынскі, жаночны, гэта ў пэўным склоне, так. Потым поле адпалоць, поле, ну, прастора нейкая, і поле нары палаткі, так. Таксама ў пэўным склоне. Гэта як бы дазваляе знайсці аманімію. Такая карысная рэч даволі. Так, скидывай налады. Можна увогуле шукаць не слова, а просто граматыку. Граматычных прыкметах. Ну, напрыклад, назоўнік. Неадушаўлённы. Неасабовы. Адсутнасць роду ў множным ліку.
Так, ну вот ставим. Ну вот, давай пошук. Може, яшчэ раз? Початковий може. Ні. Не. Яшчэ раз працавала. Реставы. Ну, гэта па ўсіх формах, так. Вот. Такая. Угу. Нашло, так. Вот менавіта з гэтымі параметрамі. Можна далей як бы ускладніць гэтую выбарку. І мы тады вот показываем у адмысловай форме, набираем назоўныя, родныя і давальны склоны. Так, абраць. І можем гэта ўсё згрупаваць. Пошук. Вот, калі ласка. То бок, вот мы зараз показалі такія галоўныя магчымасці гэтай базы. Я думаю, што асабліва для выкладчыкаў і даследчыкаў, ну, гэта будзе надзвычай добры ресурс, які дазваляе імгненна падбіраць матэрыял. Вось. І я ўжо казаў, што калі мы пачалі працаваць, я зразумеў, што база як бы мусіць быць галоўным нашым прадуктам, які ляжа ў аснову іншых нейкіх распрацовак. І зараз мы хочам паказаць вам іншыя распрацоўкі, якія б не атрымаліся без граматычнай базы. Алесь, выйдзе на галоўную старонку. Так, зараз я тут паспрабую прыбраць лінку. А что там за питание? Так, я не могу добраться до верху, бо у меня висит... все. Зависло? Так, не, висит просто сверху это в окно зумовское. Ага, все. Не, трошки. Так, ось. Так. Ну, збольшага гэта ўсе праекты у нас знаходзяцца на галоўнай старонцы. Некаторымі вы уже карысталіся, ну, зараз усё абноўлена, палепшана і гэтак далей. Ну, асноўны прадукт у нас, конечно, гэта беларускі N-корпус. Давай зойдзем, Алесь. Ось. У параўнанні з папярэдняй версіяй, ну, вот, па-першае, можна паглядзець лічбы, якія змяніліся. То бок увесь корпус это фактычна 1 мільярд словаўжыванняў, але трэба улічыць, што з улікам неапрацаваных тэкстаў. Неапрацаваныя тэксты гэта значыць там трошки непаўнавартасны пашпарт і тэксты не вычытаныя. Яны збольшага альбо распазнаныя, альбо ўзяты з нейкіх крыніц і не пераправяраліся. Але мы падумалі, што ў прынцыпе і для спецыялістаў, і для спецыялістаў яно хай будзе, таму што калі ў галоўным корпусе няма слова, магчыма, там нешта знойдзецца, чаго няма ў галоўным. Ну і ў прынцыпе такая тактыка апраўдала сябе вот у працы з тлумачальным слоўнікам. Давай трошки вверх. Покажи падкорпус. Павялічылася колькасць падкорпусаў. Гэта вот асноўны корпус. Канкардант з беларускай мовы 19 стагоддзя. Корпус беларускай вікіпедыі, два яе варыянты. Вырашылі ўключыць корпус перакладаў, ну і ўласна корпус неапрацаваных тэкстаў. Зараз мы пра корпус шмат не будзем казаць, мы хочам увогуле пра гэты корпус іншае зрабіць асобную прэзентацыю і ўсіх будзем запрашаць. Будзем рады, калі вы прыйдзеце на прэзентацыю, прысвечаную корпусу. Так, наступны праект, ну, дарэчы, каму цікавы біблійны корпус, ён якраз з граматычнай базай не звязаны, але даволі цікавы праект. Вот, пакарыстайцеся, там шмат такога цікавага і, можа, нейкія адкрыцці будуць.
Там можна параўноўваць розныя пераклады паміж сабой. Хуценька, Алесь, пакажы, як розныя. Пераклады, якія тут ёсць. Ну, возьми некалькі, каб паказала, што это побач. Сёмуха. Ну, які-нибудь трэці. Енкі возьмем. Ну, вот вы бачыце, наводзіце на радок і адразу бачыце, як у іншых перакладаецца тэкстах. Так, добра. Стронг таксама. Ну, гэта ўжо з базай не звязана, але каб ведалі. Так, вяртаемся, Алесь, на... Я казаў пра праверку арфаграфіі. Колісь гэта была вялікая праблема, таварыства беларускай мовы спрабавала нешта тут вырашыць. Некалькі было праектаў рознай паспяховасці. Ну, а цяпер выбар, вот, мы вам пакажам багаты проста. Па-першае, ёсць праверка онлайн. Вот прадэманструю. Ну, вот можна нешта літарку Е прыбраць. Нешта літарку Е прыбраць. Ага, спраўдзіць. Все она показывает одразу. Все. Далей, можна праверку арфаграфіі паставіць на розныя праграмы. Што тычыцца браузераў і вот праграмы Thunderbird, мы рэкамендуем карыстацца Language Tool, дадаткі з Language Tool. Это плагіны? Так, іх лёгка спампаваць, усталяваць. Калі хто карыстаецца LibreOffice, то наша праверка арфаграфіі ўжо там стаіць па змоўчанні. І тут вот такая кароткая інструкцыя, як гэта ўсё ўключыць, калі ён аўтаматычна не ўключыцца. Калі для Windows і Microsoft Office мы рэкамендуем паставіць распрацоўку нашых калег з групы рэзервацыя. Вот там спасылка, спампаваць, ставіцца вельмі лёгка, без всяких праблем. І у вас у Word і у праграмах, якія належаць Microsoft, ўжо будзе працаваць праверка арфаграфіі. Ну, калі хто хоча, ёсць вот у Language Tool дадатковыя плагіны, ну, з імі ўжо мы тут трошки папрацавалі і раім так, ну, хто хоча паэксперыментаваць, то калі ласка. Ну, осторожней с ними. Ну, на macOS мы не проверяли, у нас нема macOS, тому не ведаю. Вот, тому, бачыце, цяпер як бы все магчымасці ёсць. І тут я хочу сказаць, што я доўгія гады упрошваў і наших журналістаў, і не толькі журналістаў, карыстацца праграмай праверкі арфаграфіі. І ведаеце, на жаль, не хочуць журналісты карыстацца праверка арфаграфіі. Знаходзяць розныя прычыны, што ім трэба імгненна навіну выставіць, няма калі. Спачатку там у Хроме не было, у Хроме з'явілася, тады часу няма і гэтак далей. У выніку, ну, мы чаму зацікаўлены, напрыклад? Таму што потым выходзяць газеты з тэкстамі, якія нам трэба ўключаць у корпус, а гэтыя тэксты фактычна зробленыя Google Translate, не правераныя, нават праверка арфаграфіі, выстаўленыя, і іх каштоўнасць, ну, скажем, не проста нулявая, а нават адмоўная. Бо гэта не тэксты, створаныя чалавекам, плюс з памылкамі, фактычна машынная мова, вот, робата-мова. Больш за тое, яны бываюць нават не прачытаныя пасля таго, як перакладзеныя, і там атрымліваецца, ну, проста смецце поўнае. Мушу сказаць, што вот пакуль пад корпус для агульнага карыстання СМІ у нас адключаны. Мы яшчэ думаем, што з гэтым рабіць, таму што, ну, ёсць шмат пытанняў. Калі хто вот заўважыў, што там няма, то, ну, пакуль мы думаем, што з гэтым рабіць, на жаль. Так, давай далей. Яшчэ цікавая распрацоўка у нас гэта, далей, фонетычны канвертар. Мы у свой час у інстытуце праблем інфарматыкі супрацоўніцтва з нашым інстытутам быў створаны арфаэпічны слоўнік беларускай мовы, так.
Вось, але мы тады пагаварылі вот з спецыялістамі з інстытуту праблем інфарматыкі, і мы дамовіліся, што мы паспрабуем такую альтэрнатыву зрабіць, паглядзець, што атрымаецца, ну а потым ужо куды далей рухацца. Пакуль гэта яшчэ ў стадыі распрацоўкі. Як выявілася, што мы спачатку думалі просто зрабіць просто на нейкіх алгарытмах, але выявілася, што без граматычнай базы нікуды. І фактычна мы зараз працуем над тым, каб інтэграваць фанетыку, фанетычную базу, каб канвертацыя адбывалася больш-менш карэктна. Але ўжо нейкія рэчы ёсць, якія карысныя для тых, хто вывучае беларускую мову. Ну, давай лезь, напрыклад, слова «горад» набяру. Просто слово конвертовать. Яно конвертуе в APA, транскрипцию международную дае школьную. Можно послухать у Форво. Это такі корыстный ресурс для тых, хто асабліва вучыць мову. Але оно там есть, натурально. Так, але ёсць. Ну вот яно ёсць, можно натиснуть. Вот Станислав якраз Романчук агучыў. Город. І вымаўленне паслухаць. Цудоўны ресурс для тых, хто вывучае беларускую мову. Ёсць там эксперыментальныя рэчы на сутыку слоў. Ну, давай, напрыклад, Алесь, паспрабуем, што ў нас там ёсць такі, набяром. Я нават не ведаю, як яно сканвертуе, нават самому цікава. Вось, бачыце, ёсць такі, так? То бок яно вот і на сутыку працуе. Але гэта, яшчэ раз скажу, тэставая версія. Давай далей. Ага, у самы низ. Ну і самая ўжо тэставая версія у нас это праекты ў распрацоўцы. Тут мы зрабілі частотны слоўнік, арфаграфічны, граматычны, фанетычны, адваротны і амонімы. Вот можна задаць лічбу, колькасць самых частотных першых слоў, і вот вам... Ну, гэта зноў-такі трэба улічваць, што аманімія не знятая, так. Гэта фактычна яно нейкія формы выдае частотныя. Ну, арфаграфічна мы яшчэ думаем, трэба, не трэба, што зрабіць там пакуль так. Просто спіс слоў з пэўнымі, калі зорачкай набіраеце, яно вам выдасць. То ж самае граматычна. Так, граматычны, тут такі трошки больш класічны выгляд. Ну, вот таксама думалі, як можа яго надрукаваць, таксама нешта вялікі аб'ём атрымліваецца. Яшчэ трэба думаць, што тут рабіць. Далей. Ну, фанетычны, гэта фактычна на падставе канвертара. Там у нас атрымалася, што ёсць праблема на сутыку прыстаўкі і кораня. І вот зараз над гэтым працую. Далей. Ну, адваротная. І, мабыць, адзін з самых цікавых гэта амоніму. Трошки трэба пачакаць, таму што амонімы рэч складаная. Трэба іх знайсці. Гэта граматычнае, то бок яно шукае з улікам націскаў, шукае формы, якія сустракаюцца ў розных словах. Ну, яшчэ таксама трэба працаваць, але такая цікавая рэч. Графічная, тут пайшлі ўжо пераходы націскаў. Так, і фанетычны таксама. Гэта ўжо тое, што складае вымаўленне.
Так, чекаем. Ну, так. Думаю. Фонетика там. Вона, видать, найскладанніша з тих всіх режимів. Можна було музику ставити. Як я писав пропанову. От, бачите, фонетично, як видаються варіанти. І так далі. Так, і апошняя распрацоўка, якую хацелі паказаць, вельмі важная, гэта калі працавалі над праграмай тлумачання слоўніка, зрабілі такую універсальную базу для слоўнікаў, слоўнік плюс. Хутчэй рэдактар. Ну, рэдактар, так. Які можна адаптаваць, ён бясплатны. У ім можна рабіць слоўнікі любога тыпу і бібліяграфіі таксама. Ужо ў ім зробленыя былі слоўнік Насовіча, які вы ўсе бачылі, электронны. Таксама укладаўся італьянскі слоўнік, кітайска-беларускі, беларускі-кітайскі слоўнік. І цяпер укладаецца тлумачальны слоўнік. І, Алесь, папрашу цябе паказаць, напрыклад, давай з кітайскага спачатку. Ну, вот так выглядае як бы інтэрфейс слоўніка. Гэта галоўная старонка, тут словы, станы працы над словам, хто працуе над словам, справа заўвагі, навіны. Ну і можна наступную карцінку паказаць. Так, ага. Вот так выглядае поле для прац, для запаўнення, а потым праграма фармуе ўжо уласна сам артыкул, як канцавую яго версію, вот вы можете бачыць. Алесь, не пераключай, пачакай. Так. Ось, і трэба сказаць, што зноў-такі в аснову рэестра была пакладзена і граматычная база, таксама частотны прынцып у дадзеным выпадку. І вот даволі ўсё эфектыўна спрацавала. Слоўнік здолелі падрыхтаваць за 2 гады. Ну, это першая спроба. Зараз, дарэчы, укладаецца ўжо вялікі кітайска-беларускі слоўнік, ну, недзе на 30 000 слоў. Таксама будзе ў гэтай праграме ўсё зроблена. Ну, і галоўны праект – гэта новы тлумачальны слоўнік беларускай мовы. Ну, інтэрфейс падобны, натуральна, так. Вот, можна паказаць артыкул. Паметы. Так, паметы. Вот так унутры выглядае артыкул. Бачыце, граматычная база, яна падгружаецца аўтаматычна. У большасці выпадкаў яна дазваляе фармаваць вот это граматычныя паметы. Ніжэй пакажы выніковую граматыку. Выніковую. Ага, вот выніковую пад табліцай. Вот. Так я не праскролю. Это ўся. Не, вот яна ж выніковая граматыка пад табліцай. Просто паказаць ўсё. Аўтаматам, ну, але шмат выпадкаў, дзе фактычна ў аўтаматычным рэжыме гэта трэба рабіць. Паколькі, ну, даволі разнастайна у нас граматыка аформлена ў тлумачальным. Ну, тут пытанне выключна ў афармленні, якое прынятае, а не... Так. Ну, ведаеце, ўжо ёсць традыцыйныя нейкія падыходы, тут нешта памянялі, нешта пакінулі, это такая рэч. І у выніку вот таксама фармуецца такі артыкул, які ўжо гатовы для друку фактычна. Вот, спадарства, гэта нашы распрацоўкі, якія былі зроблены на падставе нашай граматычнай базы, ці ішлі побач з ёй. І я спадзяюся, што імі будуць карыстацца актыўна не толькі мовазнаўцы, але проста людзі, якія вучаць беларускую мову, цікавяцца беларускай мовай. Ну, адразу можна сказаць, што праверыць слова, як змяняецца па формах граматычная база, ну вот, трэба праверыць. Таму што цяпер бяруць там 120 слоўнікаў, слоўнікі даюць розную час інфармацыю, там розніца 100 гадоў паміж слоўнікамі, людзі не зусім разумеюць часам,
што слоўнік, які 100 гадоў таму зроблены, і цяперашні, это трошкі розныя рэчы. І ёсць такая праблема. Ну, корпус – гэта рэсурс нумар адзін для мовазнаўцаў, для рэдактараў, для студэнтаў, асабліва філолагаў. Ну, тут уже няма пра што гаварыць. Трэба сказаць такі, што мы плануем на наступны год на падставе нашых распрацовак зрабіць такі сервіс, даведка пра слова. Нешта падобнае ўжо ёсць, там, напрыклад, на чэшскім нацыянальным корпусе. Ну, у нашым выпадку мы можам, напрыклад, даць граматыку, словаўтварэння, вымаўленне, што яшчэ мы можам, як нейкія прыклады ўжывання, этымалогію, магчыма, нейкую выбарку з гістарычнага слоўніка. Таксама вот на многіх корпусах рэалізавана, і мы ў бліжэйшы час гэта таксама у нас будзе такая магчымасць. Можна будзе прасачыць гісторыю ўжывання слова на графіках, то бок у якім годзе прыкладна з'явілася, як ужывалася і гэтак далей. Ну вот за наступны год, я спадзяюся, мы здолеем такі сервіс зрабіць, і тады вы можаце проста набраць слова, націснуць кнопачку і атрымаць па гэтым слове поўную даведку, поўную магчымую даведку. Вот гэта тое, што мы хотели як бы вам прэзентаваць сёння. Я толькі дадам яшчэ пару момантаў наконт некаторых плюсаў менавіта такога фармату нашага праекту, то бок электроннай і падвольнай ліцэнзіі. Таму што тое, што, напрыклад, тыя ж самыя слоўнікі, што Владзь сказаў, этымалагічныя, гістарычныя, яны, на жаль, на сёння існуюць толькі ў папяровым выглядзе. Ну, як звычайныя слоўнікі, то бок кніга, гэта добра, гэта цікава пачытаць, але вельмі складана шукаць і карыстацца ў нейкіх праграмах, апрацоўках і так далей. А слоўнікі – гэта проста шалёны памер гэтых слоўнікаў і ўсёй гэтай інфармацыі. І вось такі лічбавы выгляд – гэта вялікі плюс, это не проста плюс, а гэта адзінае выйсце, якім чынам гэта можна апрацоўваць. І ліцэнзія – гэта таксама мець такую інфармацыю падвольнай ліцэнзіі, гэта таксама магчымасць выкарыстоўваць яе ў розных праектах, а не нейкім чынам там. Так, мы не то, што мы вот раз зрабілі, схавалі наша, мы сядзім на гэтым. Так. Мы хочам, каб гэта развівалася. Мы спадзяёмся, што мы як бы выставляем эту базу цалкам. Ну, мы выставляем ту частку, якая намі праверана ўсё ж такі, так, каб не было там беспарадку ўжо. І мы спадзяёмся, што яно будзе выкарыстоўвацца ў іншых праектах і будзе нейкая сапраўды плюс для беларускай мовы. Таму што, ну, у нашай сітуацыі, ведаеце, сядзець на кучы добра – гэта не самае лепшае выйсце. Нам трэба неяк трымацца і развіваць беларускую мову далей. Таму я лічу, вот это Алесь ад самага пачатку як бы настойваў на такім падыходзе, лічу, это вельмі правільна. Ну, ён мяне ўгаварыў у выніку, што вельмі правільны падыход. То бок мы не баімся, калі ў нас, кажуць, скрадуць. Ну, скрадуць, але выкарыстоўваючы ліцэнзію. То бок асноўнае патрабаванне – гэта захоўваць адкрытасць. Так, адкрытасць, ну і можна дзякую напісаць тым, хто гэта ўсё рабіў. І ўсё на гэта. Як бы. Так, у нас, ну, як мы збіраліся рабіць прэзентацыю, у нас ёсць трошкі часу на тое, калі хто што хоча сказаць, толькі спадарства я папрашу, ну, так, надта не расцягваць гэта, і потым, можа, будуць нейкія пытанні, тады мы падказваем, і пытанні альбо хто агучыць, альбо пішыце ў чат, тады мы паспрабуем гэта ўсё прачытаць і адказаць. Так, ну вот я бачу Скапненко першае. Прошу, вы прадстаўляйцеся, добра, самі. Так. Я Александр Скапненко, прабачце, я не паспеў зайсці ў налады і змяніць імя.
Колоссальная праца. Я хочу павіншаваць беларускіх адмыслоўцаў, лінгвістаў і праграмістаў з такім цудоўным праектам, які ўжо рэалізаваны. І адразу просьба і пытанне. Забіце ў вашу праграму дзеяслоў кеміць. Кеміць. Што ён пакажа? Давайте спрабуем. І пакуль вы гэта будзеце рабіць, пытанне. Як ваша граматычная база дапаможа развязаць вось гэтыя праблемныя моманты беларускай граматыкі і лексікаграфіі? Ось загадны лад. І дзе ў вас загадны лад? Так, загадным ладам, ведаеце што? Трэба паглядзець, конечно, саму базу. Загаднага ладу у нас много ў базе, толькі не ўсё мы пакуль паказваем, таму што гэта сапраўды праблемны момант, і загадны лад яшчэ трэба правяраць і правяраць, наколькі ён тое, што як бы ў тэкстах сустракаецца і ў слоўніках нават, ну, ён правільны. Таму што вельмі часта загадны лад выклікае праблемы і ну, фармуецца неправільна. Таму ну, вот ёсць такі момант. А калі у вас будуць нейкія гэтыя словаформы, ці будзе спасылка, што, скажем так, у адным словніку загадны лад такі, у іншым такі. Ці будзе спасылка, што у тым словніку такі, а у тым такі? І як замежнікам, якія вывучаюць беларускую мову і выкладаюць беларускую мову студэнтам, не беларусам, як выйсці з гэтай сітуацыі? Дзякую. У нас у самой базе, там то, што Алесь паказваў, у прынцыпе, слоўнікі выстаўляюцца менавіта на словаформы, так? Таму у якіх слоўніках гэта форма зафіксаваная, гэта будзе, ну, яно ёсць. Адзіная праблема пакуль што мы не рэалізавалі, як гэта паказаць. Але, ну, па-першае, трэба яшчэ як бы дапрацаваць, вот як я назваў гэтыя слоўнікі, которые пакуль не до конца улічаныя. І я думаю, што мы падумаем, дарэчы, цікавая прапанова, таму што магчымасць для гэтага, в прынцыпе, мы маем. Толькі падумаць, як это так паказаць, каб ну, зусім людзей уже не блытаць. Таму што пакуль у нас ну, мы паказалі толькі пачатковую форму, так, у якіх слоўніках это фіксуецца, ну і ў аўтараў. У аўтараў, у прынцыпе, ўсе формы улічаны. Ну, тут трэба яшчэ трошки мець баланс паміж найбольш правільнай формай і ўсімі варыянтамі, што даюць слоўнікі. А тут ёсць пытанне, прынамсі для паказу звычайным карыстальнікам. Мы пакуль як бы тут выставілі больш-менш нарматыўная рэч. У самой базе, якая для распрацоўшчыкаў, так? Я вот не помню, мы цяпер выставілі гэта ўсе нон-стэндард, не помню. Нон-стэндард ёсць, і тут яны не паказваюцца. Так, тут яны не паказваюцца, але распрацоўшчыкі, так, будуць мець доступ да гэтай інфармацыі і могуць, напрыклад, свой прадукт зрабіць з паказам такіх форм. Магчыма, і мы рэалізуем. Ну, трэба разумець, што гэта вялізная праца, вялізныя аб'ёмы, працуе невялікая колькасць людзей, і гэтыя людзі звычайна яшчэ у іншых праектах працуюць. Таму мы б хоць заўтра гэта ўсё рэалізавалі, толькі пытанне, дзе людзі, дзе людзей взяць на гэта ўсё. Але за ідэю дзякую, як бы, ну, яна рэальная. Дзякую, гэта вельмі важна. Бачыце, калі ёсць спасылкі на гэтыя словаформы ў розных слоўніках ці граматыках акадэмічных, тады для філолага, для лінгвіста прасцей выбраць, скажем так, я, седзячы ў Кіеве, ведаю, што вось ёсць 5 словаформаў, і адна там в акадэмічнай граматыцы, іншая в іншых. І калі я штосьці тлумачу студэнтам, ці сам сабе штосьці
хочу патлумачыць, я разумею, на каго я магу спасылацца і як мне выйсці з гэтай сітуацыі. Гэта ж не унікальная сітуацыя толькі для беларускай мовы, а для шмат якіх моваў. Трэба проста гэта влічыць. І яшчэ палова пытання. Вы там параўноўвалі пераклады з украінскай бібліі, пераклада Гіенкі. Гэта проста вы ўзялі ці адмыслова менавіта гэты тэкст паказалі? Ці у вас там паралельныя нейкія корпусы з іншымі мовамі? Не, это не параллельно, это текст Библии. Это как раз таки параллельный корпус, то бок там, где... Так, сам корпус. Так, ну... Тексты взяли из разные. Там, так, что мы взяли Септуагинту, так, украинский переклад, чешский, польский. Чешский, не, российский был там. Ну, не брали вот такие особенные проекты. Российский взяли. Корпус, так. Там можно додавать, это как бы не проблема. Так. Але, ну, даволі цікавий інструмент. Просто він вельми специфічний. Ну, на його їм люди користаються, ми бачимо, але не так активно. І він не на широку публіку. І я ще хочу сказати, господар Олександр, що ви так от нам одразу такі задачі великі, ну, треба розуміти, що до сьогоднішнього дня і гэтага не було увогуле, що ми презентуємо сьогодні, так? То бок, ми раді, але ну, нам треба трошки дух перевести і подумати, як далі. Тому що ми от уже бачимо, що маючи гэтую базу, ми можемо зайнятися семантикою, наприклад, так, семантичними розпрацовками і так далі. То бок, рухатися є куди на годи, можна сказати. Праца выдатная, і я хочу вам сказаць, хоць маленькі калектыў гэта рабіў, але праца выдатная, бо, напрыклад, у нашай украінскай лінгвістыцы такога няма. А тое, што ёсць, яно схаванае так, што без адмысловага доступу ніхто не можа карыстацца. Оно ёсць, толькі оно схаванае. А мы вырашылі так не рабіць все ж таки. Так, спадарство, у каго яшчэ ёсць? Казацца хоча. Спадар Дмітрий, вы не хочаце? Бо я хацеў прапанаваць для рускага нацыянальнага... вот спадар Баркович, я зараз хочу сказаць, для рускага нацыянальнага корпуса мы там рабілі сумесны паралельны корпус. Так, я памятаю. База спатрэбіцца для... Ну, будзе лепш, чым тое, што там ёсць. Менавіта так, нашмат лепш. У нас няма шмат чаго зараз. Формаў, слова іхні, ягоны, нічога там няма. Формаў нама, накшталт будзьма. Гэта грандіозная праца. Дзякую. Вельмі. Я думаю, мы яшчэ абмяркуем асобна гэта. Добра. Так, спадар Баркович. Так, хацеў бы падзякаваць і Володю Алесю за такі выкананы вялікі кавалак працы. Потому что на самой справе на фоне агульнага дэфіцыту прыкладных даследаванняў мне нават цяжка ўявіць, хто іншы змог бы гэту працу выканаць. Вось я ў сваёй рэцэнзіі адзначу, што і Володя, і Алеся знакавыя асобы ўжо ў беларускай лінгвістыцы па факту. Але вось ёсць у мяне яшчэ, я хацеў спытацца, ведаеце аб чым? Як вы бачыце шлях далейшай перспектывы вашага праекта у сферы навучання? Можа, ёсць нейкія у вас ідэі, як гэты праект можна больш эфектыўна і больш, так, можа, хутчэй нават, таму што беларуская мова гэтага патрабуе, як мне здаецца, да навучальных устаноў давесці. Я хочу адразу сказаць, што Володя, у мінулым месяцы мы запрашалі у аўдыторыю нашу студэнцкую на другой ступені навучання, і з вялікай цікавасцю студэнты ўспрынялі нейкае такое апавяданне пра гісторыю беларускай корпуснай лінгвістыкі. Вельмі ўдзячныя. Можа, тут ёсць нейкі рэзерв, калі зразумела, ёсць такое пытанне, мы аб гэтым казалі, што
не заўсёды студэнцкая праца аказваецца вельмі карыснай і дасканалай, але можа все-таки нейкае такое супрацоўніцтва ёсць сэнс наладжваць, таму што у праграме вышэйшых навучальных установах у нас дыялекталагічная практыка, фальклорная. Ужо цяжка казаць аб тым, што гэта эфектыўна для студэнтаў, што гэта патрэбна. Можа у гэты нейкі накірунак сумесныя нейкія праекты накіраваць? Ну, мы як бы трохі думалі тут, што можна. Вопыт у нас, мы не працуем як бы у вышэйшай школе, таму тут нам трошкі цяжкавата, тут трэба разам з вами. Але магчыма, добры вопыт у гэтым плане у калег з рускага нацыянальнага корпуса. Я не хочу са спадаром Сечынавым пагаварыць наконт некалькіх рэчаў, у тым ліку пра супрацоўніцтва з універсітэтамі, таму што у нас вопыт такі невялікі з гэтым. Магчыма, можна, таму што літоўскія калегі ў свой час таксама скардзіліся на студэнтаў, і пры слове студэнты трошкі іх, ведаеце, такі пужаліся, скажем так, сказалі, не, мы лепш самі. Таму тут трэба зразумець, як арганізаваць працу, каб была карысць, а не шкода, так, ад гэтага ўсяго. Так. Але хацелася б, мы ж не робім, каб сядзець і глядзець на гэта, так, і радавацца. Хочам, каб гэтым карысталіся, гэта працавала. Мне здаецца, вялікі вопыт тут... Так, спадар Дмітрыч. Вялікі вопыт тут ёсць таксама у украінскіх калегаў у праектах ГРАК з універсітэтамі па ўсей Украіне. У нас таксама ёсць шмат чаго з расійскімі і замежнымі універсітэтамі. Але што тычыцца менавіта працы са студэнтамі, гэта хутчэй да ўкраінцаў. У іх гэта вельмі добра распрацована, наколькі я ведаю. Спадар Александр, мы можем з вами подумаць у гэтым кірунку, звязацца з калегамі, і нешта, дарэчы, спадарня Марыя нешта хоча сказаць, я так разумею. Так, я хотіла сказати, що я тут і готова ділитися досвідом. Ми з 10 українськими університетами співпрацюємо. І студенти дуже добре допомагають. Студентськими руками просто дуже багато дійсно зроблено. І тут присутні наші студенти, пане Володимире, і слухають вас. Слухайте, бачите, цілий кірунок у нас тут вже розпрацьовується. Я буду радий посупрацовничати, коли ви не супраць, коли ви там подкажете, покажете, як ви працюєте. Магчыма, у нас ідеї цікаві для вас з'являться. Натурально, тут треба в этом кірунку працаваць, тому що не глядзячы на тое, што ўжо зроблена, тут яшчэ вельмі шмат працы, якую можна рабіць, што гэта можна удасканаліваць. І пытанне тут выключна ў тым, што як працу студэнтаў зрабіць як бы якаснай і як праверыць тое, што яны зрабілі. І тут трэба думаць проста. Глядзіце, невялікі вопыт у нас ёсць. У нас людзі як бы збоку працавалі троху, так, нейкія рэчы. Напрыклад, у нас нават дантыст дапамагае. І ведаеце, на дзіва вельмі неблага, я вам скажу. Так што, у гэтым кірунку хацелася, бо нашых уласных сіл малавата, скажем правда. Так, спадар Александр, яшчэ ёсць нейкія? Я так думаю, што так, агульную тэндэнцыю гэта трэба падтрымаць, і калі будуць нейкія, можа, захады з боку акадэміі, можа, навук, можа, нейкі сумесны праект, можа, у межах, можа, вытворчай практыкі. Канешне, пад кантролем, канешне, трэба эту працу будзе правяраць, але студэнты у нас адукаваны народ, і мне здаецца, што толькі карысць ад гэтай працы будзе. Ёсць моманты, не толькі з корпусам звязаныя.
Потому что мы вот с семантикой думаем, там так само з англійською мовою зв'язано, переклади, якраз от ін'язовські були б ресурси потрібні. Добре. Будем мець на ўвазе такую магчымасць, можа і ўдасца што-небудзь зрабіць у гэтым накірунку. Так. Дякую. Так, спадарня Кацярына. Пытанне. Олесь. Можно? Меня чутно? Так. Так, выдатна. Я хотела сказать вялікі дзякуй. Я настолькі была ўражана і ў захапленні, калі вы рассказывали про сам корпус, про граматычную базу. Я думаю, божечки, як усё становіцца прасцей, лягчэй, і гэта ўсё дзякуючы вам. У мяне такая прапанова. Ці магчыма вось з гэтага відэа, з гэтай прэзентацыі, менавіта выразаць той кавалак і паставіць вось там, дзе ідзе тлумачэнне, як карыстацца базай граматычнай, карыстацца корпусам, каб гэта было размешчана дзесьці ў версіі у самім корпусе, каб людзі маглі пабачыць, як ім карыстацца. Таму што я думаю, што там могуць быць пытанні ў людзей, якіх я буду скіроўваць, рэкламаваць, расказваць пра корпус, і проста мне, напэўна, не хопіць ведаў, як вось так падрабязна і просто расказаць, як карыстацца корпусам і што, які магчымасці ён дае. Это як прапанова такая. Добрая ідэя. Так, гэта вельмі добрая ідэя, дзякуй. Зараз гэта мае сэнс. Ютубаўскі ролик паставіць туды, там літаральна на 3 хвіліны, які будзе паказваць гэта, распавядаць. Алесь мяне ўвогуле прымушаў на ўсё напісаць відэаінструкцыі, але пакуль просто рукі да гэтага не даходзілі, але трэба і на корпус будзе зрабіць, і на базу ўжо нешта ёсць троху, так. І на іншыя праекты, відэа сапраўды лепш, таму што людзі ўсё менш і менш хочуць чытаць, хаця, здаецца, інструкцыя падрабязная, але відэа мне сапраўды гэта лепш. А корпус абавязкова трэба, Володя. Корпус, слухайце, я пра дакументацыю да корпуса мару апошні гады. Нема калі было гэта зрабіць. Цяпер, я спадзяюся, будзе час все-таки дараблю. Але прынамсі там размешчаны артыкул, так? Так. Мой на даклад на з'езд славістаў, там больш-менш падрабязна гісторыя пададзена, ідэалогія корпуса, ўжо больш нейкае ўяўленне пра сам корпус будзе ў людзей, калі гэта прачытаюць. Ўжо самі інструкцыі канкрэтна будзем далей, конечно. Трэба, это вельмі актуальна. Так, яшчэ ў каго якія пытанні? Пытанне ад Віталя Воранова. Як цяпер пашырыць інфармацыю пра граматычную базу, каб яна выйшла за кола мовазнаўцаў, да тых жа журналістаў і іншых людзей, якія ствараюць тэсты і прадстаўляюць іх шырокай публіцы? Ці ёсць план па прамоцыі прадукту? Гэта пытанне і да нашых СМІ, да наших журналістаў, якіх мы раней спрабавалі запрасіць на некаторыя праекты і прэзентацыі, і не так актыўна яны гэтым карыстаюцца. Напрыклад, у нас папрасілі ў акадэмічную газету «Навука» напісаць, мы напішам такі навукова-папулярны артыкул, потому што там людзі, напрыклад, тэхнічныя, далёкія ад нашых пытанняў, каб разумелі, што мы зрабілі, для чаго і гэтак далей. Звяртаўся канал «Культура», але я не ведаю, ці прысутнічае тут хто з гэтага канала. Прысутнічае, так. З іншых СМІ, на жаль, хаця, я думаю, бачылі і рэдактары гэтых СМІ, ўсё, неяк не зацікавіліся. Што з гэтым рабіць, я не ведаю. Яны і праверкай арфаграфіі не хочуць карыстацца. Таму... мы людзі ўпартыя, вы бачыце, 20 гадоў шлі да мэты, таму, яшчэ 20 гадоў мы не супраць іх, каб яны праверкай арфаграфіі карыстацца пачалі. Так, у каго яшчэ ёсць? Гаспадарства, пытанне, можа хто... Час ёсць. Так, яшчэ час. Миколай Павлович, может, вы скажете пару слов? Я могу, конечно, сказать, или больше, может, актуально, кто этим занимается и ведает.
все-таки для меня это крыху далекая такая речь, але я, ну, фактично по кожным вашим проекте, Володя, с твоей доброй и легкой руки ведаю гэта з самага пачатку і час ад часу карыстаюся, дарэчы. Ось, ну, напрыклад, мне вельмі спадабалася і опцыя, звязаная з Насовічем, і граматычная база. Граматычная база просто супер. Ну, але тут трэба быць все ж таки, так сказать, упісаным у гэтую граматыку. Это крыху не моя парафія. Правда, мне трэба было знайсці одну флексію местного склона и моментально все, что схочешь, коли ласка, нате. Ось. Правда, крыху не тое, что мне было потребно, але затое важно от чего откараскаться. Вот это мне уже не треба, я ведаю докладно. А где шукать іншее, я себе уявляю. Конечно, вы, и Володя, и Олесь, уже сказано было, зрабілі просто грандыёзную справу, грандыёзную. Ну, не только вы, ваши коллеги так само, ось, я их так само крыху ведаю. Просто молодцы. Это, скажем, прямо колоссально. И Зміцер Січинава добро сказал относно того, что Национальный корпус русской мовы, ну, это просто грандыёзное такое предприемство, але ўсё ж таки, скажем, прямо граматычнай базы такой разгалінаванай і до такой ступені распрацаванай там все ж таки нема. Там много чего есть, значно более, як пакуль что у нашем корпусе, у вашем. Вось, але вось менавіта гэтага, про что ты, Володя, мару, як ты говоришь, 20 год, пакуль что нема. Я лічу, что просто, вот, конечно, важное питание относно того, что уже вот Виталий Воронов говорил, писал, относно того, что як поширить. Але с другого боку, знаете, ну, ищите и обрящите. Никто не шукая. Правильно Володя говорил, что и запрошали, и так, и сяк, и користаться, и перекладать. Якое там? И близко гэтага нема. Ну, вот презентація нашого інституту цікаве видання і всім потрібне, але ну, з некількох видань регулярно журналісти приходять, на жаль, а з більшого ігнорують. А з більших просто ігнорують, да, і сказати, що вони не ведають, так же не скажуть, що не таке враження, що зараз у наш век інтернету, ну, все ж таки все відомо. Ну, все відомо, коли ти хочеш знайти. Ну, а коли не хочеш, ну, так як примусить? Ніяк. Ну, так. Я ще хочу сказати Миколаю Павловичу і всім. У нас там унізе ёсць кніга скаргаў і прапаноў такая. І ведаеце, за ўсе гады мала хто нам піша. Вот, а нам гэтага вельмі, вельмі не хапае. Мы, ведаеце, можа, мы закапаліся, нешта не даглядзелі, нешта не так, можа, лепш нешта можна зрабіць. Ну, заўсёды рады зваротнай сувязі. Гэтага рэальна не хапае. Крытыка мусіць быць, крытыка гэта рухае прагрэс. Бо калі ўсё добра, ну, так і добра, що там рабіць, ўсё добра. Таму крытыкуйце, будзем рады. Бачыш, Володя, крытыкаваць, то трэба быць, так сказать, упісаным у гэтыя праблемы. Ну, я не ведаю, Саша Скапненко упісаны, альбо Зміцер Січинава. Далёка не ўсе, хаця і карыстаюцца, карыстальнікі ўжо зараз, здаецца, юзеры, здаецца, ўсе. Але таксама розных узроўняў. А штосьці крытыкаваць альбо штосьці раіць, ну, трэба ведаць. Ну, хочу сказаць, што на корпусе у нас вот актыўных карыстальнікаў таких, колькі, Олесь, недзе пад 1000, так? Так. Ну, недзе по 50 человек на день, ну, на месяц. Не, але актыўных менавіта, ну, вот набіраецца недзе пад 1000. Ну, это у наших мух ужо радуе. Ну, хацелася б, каб гэта, я яшчэ раз скажу, быў інструмент нумар 1 для многіх. Да, я кажу, гэта любы чалавек, вот праверыць, як той пісьменнік ужываў, гэты пісьменнік ужываў, падумаць, вот чаму гэты так, і што рабіць у такой сітуацыі, да? Гэта добрая падказка ўвогуле. Так. Ну, і трэба сказаць, што, вот, я яшчэ што хочу сказаць, цяпер мы працягваем корпус папаўняць, зараз мы працуем над перыядам 18-41 гады,
19 стагоддзя мы пакуль уключылі канкарданс, але марым все-таки уключыць арыгінальныя тэксты, так? Ёсць вось магчымасць, відаць, і ранейшыя з 19 стагоддзя тэксты ўключыць. Вельмі важны перыяд выпадае пакуль што это наша Нівскі, ну і наша Ніва вакол яе, так? Гэта трэба было б абавязкова зрабіць, але таксама пакуль няма ні рэсурсаў, ні на гэта магчымасці, але шкада, трэба было б зрабіць. Баркович вам студэнты уже паабяцаў. Так, Баркович паабяцаў, трэба будзем думаць. Ну наша Ніва гэта ведаеце, мы яе даследавалі, але ж самі разумееце, што у слоўнік немагчыма ўсё ўключыць, тэксты рукамі пераправерыць, это таксама недасканалы інструмент, а гэта ж пачатак сучаснай беларушчыны, фактычна. Это трэба адназначна. Нашу Ніву, як ты гаворыш, вакол Нівы, канешне, трэба, абавязкова трэба. Так. І канкарданс то вельмі добра, але самі тэксты, вядома, што там яны адаптаваныя ў значнай ступені. І, безумоўна, это выключна каштоўная праца, але з тэкстамі арыгінальнымі, канешне, это было б яшчэ выглядала б яшчэ лепш. Ну так. Так, спадар Скапненка нешта хацеў яшчэ, так? Ці чуваць, так? Так. Ці ёсць магчымасць у наладах выставляць межы параметраў? Ну, напрыклад, я хачу словаформы толькі 1939 года. Вы крышачку ўжо закранулі, спадар Кошчанка, гэтае пытанне, што не ўсё у вас ёсць, але ці будзе такая магчымасць і ці ёсць у дачыненні да таго матэрыялу, які вы скарысталі? Ці няма такой магчымасці? Глядзіце, пакуль мы бралі в асноўным гэта правапіс 2008 года, так? Часткова закрануты правапіс 57 года, не весь, ну але пастараемся. А то, што вы кажаце, гэта ж трэба ўжо ісці ў той перыяд, калі яшчэ былі усталяваныя нормы, так? І, ну, што з гэтым рабіць, у нас ужо мы пачалі думаць у сувязі з корпусам 1841 гадоў. Ну, я спадзяюся, мы нешта эфектыўнае прыдумаем, каб можна было і шукаць, і, ну, рэлевантную інфармацыю атрымліваць з тэкстаў, магчымасць базы. Ну, праблема беларускай мовы якая? Вот, напрыклад, для рускай мовы ёсць стандарт літаратурны, ёсць рэсурсы нейкія, і гэта робіцца, так? Для беларускай мовы, на жаль, так склалася, што трэба ўсё памнажаць на 2. А людзей да 2 у нас, у людзей менш, напрыклад, чым для рускай мовы, так? І ўзяць на 2 няма адкуль. І гэта, ну, гэта кепска для беларускай мовы ў цэлым, скажам прямо. Вот чаму я выступаю так ўсё ж таки за некую нарматыўную мову, так, каб яе падтрымліваць, все-таки развіваць, астатнія таксама ўлічваць, але літаратурная мова найперш, бо ў нас абмежаваныя рэсурсы, мы не маем права просто гэта згубіць. Калі мы пачнем усё рабіць, што ёсць, усе варыянты беларускай мовы, усе правапісы, я нават не ведаю, ці мы да пенсіі паспеем хоць нешта зрабіць у гэтым кірунку. Дзякую. Так, хто яшчэ? Спадарыня Алена хацела, я ведаю, нешта сказаць. Так, яшчэ раз добрый дзень усім. Ці чуваць мяне? Хаця ўжо чуваць. Так, я без відэо, таму што не вельмі добрая сувязь. Па-першае, дзякую нашим арганізатарам Алесю Уладзю за гэту прэзентацыю. Я вось пра гэту лексіка-граматычную базу магу сказаць як, скажем так, распрацоўшчык нейкай пэўнай работы пэўнага этапу, як актыўны карыстальнік. Сапраўды работа вельмі значная і вельмі патрэбная, асабліва ў нашых умовах. Так, але я хочу спыніцца, скажем так, на праблемах і на тым, што ўжо прогучала. Да? Праблемы варыянтнасці, розныя графікі. Гэта ўсё тое, што як бы вымушае працаваць над усім гэтым прадуктам, які ўжо амаль гатовы, але яшчэ не зусім дасканалы, літаральна кожны дзень. Да, актыўна карыстаемся пры распрацоўцы тлумачальнага слоўніка і база, якая ўключана ў нашу праграму. Корпус – гэта таксама наш інструмент штодзённы.
Ось, там колькі там тысяч ужыванняў супрацоўнікаў нашага аддзела, колькі разоў звяртаемся да гэтага корпусу, это, конечно, не сказаць. Да, і вось звяртаем на такую увагу, што, ў прынцыпе, пэўныя нейкія моманты трэба ўвесь час удасканальваць. Да? Тая ж самая вычытка часам недасканала, нейкія формы, недзе нешта, нават праблемы, скажем так, друку. Калі шукаеш нейкае слово ў корпусе, то відаць, што ці пераносы, ці пэўныя прабелы, якія могуць быць тэхнічнай памылкай, яны як бы перашкаджаюць адэкватна знайсці пэўную словаформу. Да? А ў залежнасці ад таго, ад тэкстаў, ўжо пэўным чынам павінна карэктавацца лексіка-граматычная база. Гэта добра, калі гэтае слово адлюстроўваецца ў тэкстах, а калі слово фіксуецца толькі ў слоўніках, то, напрыклад, те ж самыя формы, ці даваць варыянтныя, ці выбіраць нейкую пэўную пачастотнасць, гэта немагчыма. Да, таму праца вельмі грандыёзная зроблена, і вельмі шмат яшчэ нават з тым, што ўжо ёсць, яно як бы знаходзіцца ў нашай перспектыве. Вось. І таму тое, што ўжо напрацавалі, гэта насамрэч вельмі значна, тое, што яно ўжо ёсць, тое, што можна прадэманстраваць, і сапраўды не толькі карыстальнікі. Вось. І, в прынцыпе, невялікі калектыў, але імкнёмся да таго, каб сапраўды палепшыць гэты прадукт, палепшыць нашу працу. Мы ў супрацы, і вот працуюць яшчэ над тлумачальным слоўнікам, заўсёды нейкія дробязі заўважае, якіх мы натуральна, мы як бы зверху больш глядзім, мы гэтага можам і не бачыць. Таму мы ўвесь час у супрацы, ўвесь час нешта удакладняецца, выпраўляецца, дадаецца, прыбіраецца. І, але ты скажем так, вот гэта онлайн-версія, яна будзе заўсёды актуальная. Яна будзе мяняцца, папаўняцца і гэтак далей. Так, я тут лишь... Выбачайце. Так, літаральна таксама на дабаўленне, вот Уладзь кажа пра семантыку, да, семантыка гэта таксама вельмі неабходна, можна сказаць, ужо з пункту погляду значэння і рэалізацыі словаў дакладняюцца таксама некаторыя граматычныя моманты, да? Некаторыя адзінкі, якія, напрыклад, не мелі у сваёй парадыгме форму першай, другой асобы, сёння ўжо развіваюць новае значэнне, і ўжо граматыка змяняецца гэтых слоў. Таму ўсё развіваецца, і тое, што ёсць, гэта тая база. Гэта тая база, якая, дзякую Богу, што яна з'явілася, і зараз будзе, да, папулярызавацца, але праца як бы працягваецца, і перспектывы, да, таксама вельмі значная. Абы даў Бог сілы і сродкаў, і людзей, як было сказано. Дзякуй. Так, але што? Я хотел бы запросить усіх і ў першую чаргу гаспадарню Алену, калі вы бачыце нейкія памылкі, вось там пераносы в тэкстах у корпусу, яшчэ нешта такое, абдрукоўкі, абавязкова дасылайце, каб мы маглі выправіць, бо гэта ўсё цягаецца увесь час далей, і далей яно захоўваецца, і калі нехта гэта ўбачыў, то было б добра гэта выпраўляць усе гэтыя хібы. Яшчэ ў мяне пытанне, ці ёсць хто з выдавецтва тэхналогіі? Нікога, ніхто не здолеў, так? Добра. Там, Алесь, ёсць пытанне ў нас. Па-першае, запіс прэзентацыі будзе дзесьці выкладацца. Абавязкова на Ютубе будзе гэта запіс праз некалькі дзён. Ці будзе сціслае апісанне прадуктаў, каб была магчымасць у сацыяльных сетках распаўсюдзіць. На першай старонцы ёсць сціслае апісанне кожнага прадукта, самае сціслае. Ну, гэта больш такое, можа, навуковае. Мы паспрабавалі такое апісанне зрабіць для ненавукоўцаў, для шырокага кола карыстальнікаў. Вось гэта той артыкульчык, які быў запушчаны ў Facebook з запрашэннем на прэзентацыю. Ну, вось па граматычнай базе, мабыць, гэта ось такое найбольш блізкае для звычайных карыстальнікаў, як бы мовіць. Так, вот новыя словы спытаюцца, як будуць трапляць. Пытанне вельмі непростае, прамога адказу не магу даць. Нешта трапляю вот пры распрацоўцы новага тлумачальнага слоўніка, так? Галоўнае пакуль гэта фіксацыя слоўнікамі. Таксама мы з тэкстаў выбіраем. База як бы ўключае ўсё. Трэба разумець, што база гэта не нарматыўны слоўнік, так? Яна будзе апісваць усю лексіку, якая ёсць і ў слоўніках, і ў тэкстах. Ну, это ў ідэале, так? Ужо як мы там, які аб'ём мы здолеем зрабіць, это іншае пытанне.
але ў самой базе будзе ўсё, скажем так. Уже на падставе яе можна рабіць нарматыўныя слоўнікі, школьныя і гэтак далей. Гэта ўжо там іншыя аўтары мусяць дбаць пра такія рэчы. Так, мара ўключыць туды дыялектныя рэчы, але гэта просто шалёныя памеры і гэта, на жаль, просто няма каму рабіць. Ну, это недасягальна пакуль што. Але, магчыма, з дыялектолагамі некая супраца ў гэтым кірунку атрымаецца. Яны вот робяць зводны слоўнік. Ну, трэба глядзець. Так, ці ёсць планы па стварэнні мабільнай праграмы? Няма, і я думаю, што не будзе. Гэты сайт мусіць працаваць з мабільнымі тэлефонамі даволі добра. Можа там што недагледжана яшчэ, але гэта просто трэба выпраўляць. Плануецца, што асноўны інтэрфейс гэта сайт. Ствараць мабільную праграму на сённяшні дзень няма сэнсу, бо праграма мусіць ўсё роўна звяртацца да сервера, які будзе гэта апрацоўваць усе запыты, бо там шалёныя аб'ёмы гэтага ўсяго. Алесь, просто трэба сказаць, што на сайт па выкарыстанне апошніх тэхналогій зроблены, і ён вельмі добра кладзецца ў мабільны... Так, ён мусіць працаваць, але, канешне, хацелася б прафесійнага дызайнера да гэтага. Вот у сувязі з гэтым наступнае пытанне. Улетку была кампанія па запісе галасоў для Common Voice by Mozilla. Здаецца, паспяхова. Можа, варта такім жа чынам запрасіць грамаду для працы з корпусам, не толькі студэнтаў. Ну і гэтак далей. Ну, глядзіце, у нас было некалькі спроб. Напрыклад, на адну спробу прыйшлі толькі арганізатары гэтай спробы. Неяк вот на нашай ідэі не адгукались. Можа, нехта яшчэ адгукнецца. З дызайнерам таксама нічога. Пакуль дызайнерамі на гэта не шукалі, але... Але на іншыя нейкія праекты шукалі, і гэта было трошкі праблемны момант. Тут вось гэтая апрацоўка, тое, што мы кажам, там выставіць у інтэрнэт для нейкага кола, якія будуць прыходзіць рабіць, тут больш складаныя рэчы, яны трэба трошкі ведаў, хаця б прынамсі некалькі дзён папрацаваць, каб навучыцца проста нейкія рэчы рабіць і нейкую працу. Мы спрабавалі знайсці людзей на фанетыку. Так, ну, вось, на жаль, толькі адзін чалавек у нас застаўся, які гэта робіць. Больш... Ну, але, скажем, ён вельмі добра робіць. Так, гэта... Там, вот уявіце, нам трэба было, каб выдзеліць прыстаўкі, трэба працаваць недзе 120 000 пачатковых формаў, так? І вот ён сколькі ўжо лей зарабіў? Ну, там 1070 ці... Прычым это недзе за які час, невялікі час. Колькі месяцаў, так. Так. Вот спрабавалі дамовазнаўцы звярнуцца, но яны неяк так спужаліся трошку. Ну, і зноў жа, гэта таксама пытанне трошкі да камунікацыі, да... Таму што, глядзіце, як гэта распаўсюджваць. Трэба зразумець, трошкі часам уяўляюць эту працу, што гэта вот трэба пласціся кнігамі, нешта там у Word набіраць, ну, натуральна, гэта будзе гады займаць. Мы будуем працу так, спецыяльна робім такія дадаткі, якія проста паскараюць нават не ў разы, ў дзесяткі разоў. Таму не так ўсё страшна, як можа падавацца. Проста трэба спрабаваць сапраўды, калі ёсць жаданне дапамагчы. Ну так, гэта агульная праблема людзей, там знаходжання людзей на такія праекты. Так. Ці яшчэ ёсць хто хоча сказаць? Спытацца, што? Ці мы ўсё добра так расказалі? Там просто пытанне, я не ведаю, ці вы заўважылі, спадар Шумскі пытаўся, ці зможаце вы далучыць тэрміналогію з вузкіх слоўнікаў? Ну, скажем так, ужо калі мы пераступаем рысу 150 000 слоў у славянскіх мовах, так, то
то відавочна ўжо пачынае трапляць і тэрміналогія туды. Тут толькі пытанне, ну вот англійская мова пару гадоў таму аб'явілі, што дасягнула 1 мільёна слоў, по-моему, ці 1,5 мільёна слоў, не помню, это пачатковых, так? Это разам з тэрміналогіяй. Таму тут, тут пытанне. Мы ўключаем па меры магчымасці, так, ну пакуль тэрміналогія як бы ў слоўніках такіх агульных уключана, тому што, ну, на жаль, я ўжо ж сказаў, яшчэ раз паўтару, што мы яшчэ агульныя слоўнікі не ўсе до конца працавалі. Трэба іх апрацаваць, а тады ўжо магчыма. Гэта зноў жа пытанне да сістэмнасці апрацоўкі слоўнікаў. То бок тыя слоўнікі, што мы рабілі, гэта вось там колькі у нас 13 ці колькі было, это больш-менш такія вядомыя, акадэмічныя і шырока распаўсюджаныя. Натуральна, што хацелася б скарыстаць іншыя слоўнікі, але ну, гэта элементарны час, бо гэтыя слоўнікі трэба вычытаць, потым упарадкаваць, выдзеліць з іх хаця б проста загалоўныя словы, потым гэтыя загалоўныя словы дадаць у базу, разгарнуць усе словаформы і так далей. Ну, гэта патрабуе час, і мы вымушаны проста выбіраць, што рабіць з таго, што... Вот разумееце, терміналагічных слоўнікаў вот у нас у сектары ляжыць пару сотен, так, па розных галінах. І часам вот яны могуць пярэчыць адно аднаму, так, што з гэтым рабіць. Гэтым нехта мусіць займацца тэарэтычнай часткай, так, таму што калі мы яшчэ тэорыя, ну вот, ну ведаеце, вот працуеш над гэтым, столькі ўсяго цікавага, не распрацаванага, у граматыках не ўлічана, нідзе не ўлічана, але просто вот фізічна няма калі пра гэта напісаць, так. Бо ты разумееш, пачнеш пісаць гэта, ну, прападзе астатняя вся праца. Таму тут цяжка, ну дадаецца. Многія словы, якія вот цяпер там з камп'ютарнай тэрміналогіі, якіх няма ў слоўніках, ну дадаём. Напрыклад, ну з улікам глядзім, каб ўсё-такі ў тэкстах яны ўжываліся, некую частотку глядзім. Ну, спрабуем. Часткова хаця б вырашыць. Таму хто захоча паўдзельнічаць, праца пойдзе хутчэй. У нас недзе 200 з нечым слоўнікаў тэрміналагічных. Частка нават вычытаная. Калі хто хоча вычытаць все астатнія, мы заўсёды рады. Ну, мне падаецца, што тое, што тысяча тэрміналагічных слоўнікаў, то это не факт заўтрашняга дня, асабліва сённяшняга. Чаму? Вот у меня на памяти процьма якіх-небудзь там анамастычных слоўнікаў, альбо слоўнікаў па пэўных кірунках мовазнаўчых. Іх даволі многа, але ёсць адзін момант, у якой ступені яны запатрабаваныя. А я скажу прямо, у самай малой. Ну, само собой, тэрміналогія агульнаўжывальная, якая прайшла па энцыклапедыях, якая прайшла па нарматыўных слоўніках літаратурнай мовы, так, яна выкарыстоўваецца, яна вядомая. А вось што тычыцца спецыяльных адмысловых слоўнікаў, знаете, тут это праблема. Проблема, перш за ўсё, конечно, адабраць, што можна выкарыстоўваць. І што будзе, ну, не можем сказаць, конечно, дакладна, але хаця, ну, неяк думаць, што будзе актуальнае, ну, хаця б гадоў праз 5, не гаворачы праз 10. Вот тады, да. А як ты, Володя, говоришь, там 200 слоўнікаў, от не трэба. От 200 не трэба. Вы правильно... Ну, можа 20. Ну, вот ситуация с белорусской мовой такая, что терминология увогуле недзе там на заднім плане. Ну, это правда, да, правда. Яна у некаторых сферах запатрабаваная трохи, у большасці зусім не запатрабаваная. Е можна распрацоўваць, рабіць, але калі няма практычна прымянення, ну, яна будзе... Да, які сэнс? Так.
І як показує практика, от ми по камп'ютару збиралися, наша група, шмат працавалі, даволі плённа. Ну, а скончылася чым, што Microsoft там і Google узялі, зарабілі свае гласары, відаць, з выкарыстаннем нашай працы, так? Але не ўсё прынялі тое, што мы зрабілі. І вот тое яны, напрыклад, прымянілі ў сваіх нейкіх прадуктах. Вот і так. Вот і ўсё, да. Ну, гэта таксама добра, што яны хоць частку ўзялі. Так, але так пытанне, мы напрацавалі і раз, і ўключылі ўсюды, а яно б мёртвае было просто. Такі ёсць момент у нашай сітуацыі. Так, яшчэ ёсць якія? Так, тут каментар Діаны Ганшарык, але вельмі запатрабаваная новая лексіка, тое, што цяпер дзесьці паміж сленгам і тэрмінамі мова сайтаў, прыкладання ў сетах. Ну, я ўжо казаў, што тое, што камп'ютарнай лексікі тычыцца, і мы ўсё-такі будзем старацца ўключыць паболей. Што тычыцца сленгу, ведаеце, вот калі робяць оксфордскі слоўнік, яны за словам назіраюць, па-моему, гадоў 20. Таму што ёсць такі момант, што слова з'яўляецца рэзка, так? Яго актыўна ўсе ўжываюць, але праз 5 гадоў, як ўсё роўна, і не было гэтага слова. І яны глядзяць, ага, зікла, ўсё, мы яго не ўключаем. Вот у нас было прышпільны, так, слова, якое, дарэчы, пярэчыць словатварэнню беларускай мовы, але было, ўжывалася, хто цяпер ужывае яго? Ну, можа, адзінкі толькі, так? Потым большасць так званага сленгу гэта ўсё ж такі калька з рускага сленгу. І ён будзе мяняцца, рускі сленг, бо сленг такі цякучая вельмі. І паверце, і гэты беларускі умоўны сленг будзе разам за ім мяняцца, хуценька. Вот у рускай з'явіўся кей, ну, кажуць, это з англійскай. Не, гэта праз руску. У рускай сталі актыўна кейс ужываць. І ў нас замест чамадана ўжо кейс, гэта там нейкі выпадак, так, стаў ужывацца. Мала, так, і гэтак далей. То бок у рускую з англійскай ідзе сленг, потым у нашу, ці то ў такім жа выглядзе, адаптаваным, такім нейкім запрыгожым беларускім словам. Але гэта ўсё непэўна, і гэта таксама, ну, трэба вельмі асцярожна гэта ўсё. Ну, Володя, гэта лёс серіі акадэмічнай расійскай, ну, тады яшчэ савецкай, серия сборников «Новые слова и значения». Их же просьба вышла. Кто-нибудь корыстается новыми словами и значениями? Ну, у нас так само, до речі, 87-го года. Ну, у нас, до речі, так само вийшли, вже видання робляться. Ну, не, это речь потрібна, тільки, ну, вона, мені здається, більш така теоретична, ніж практична, все ж таки. Про польскую что-то новое ідзе? Ну, паколькі лінгвістычная сітуацыя такая, што даводзіцца адпіхвацца ад рускай мовы, натуральна ідзе, я б сказаў, нават не з польскай больш, а вот з украінскай. І даруюць калегі з Украіны, змагаемся як можам, але пакуль не вельмі паспяхова. Як казаў Шавялёў, спачатку беларуска на украінскую ўплывала, а цяпер ужо ўсё наадварот. Так, ўсё наадварот. Ну, відаць, это аб'ектыўны працэс. Не, мы будзем супраціўляцца, як можам, але, відаць, ну, не пераможам у гэтай змаганні. Ну, але абавязаны. Прафесія такая. Бо украінская блізкая да беларускай, так, шмат у чым. І таму словы лёгка кладуцца, і, дарэчы, шмат выпадкаў, калі словы нават пярэчаць беларускаму словотварэнню, але не гучаць як беларускія, так? І толькі спецыяліст скажа, што так слова не магло ўтварыцца, такога дзеяслова няма. Такі дзеяслоў ёсць у украінскай мове. Напрыклад, там вот упаряднік, так? Ад упараджаты. А ў беларускай няма упараджаць, упарадкаваць. Толькі упарадкавальнік можа ўтварыцца, разумееце? А упараднік ужо ўсё. Гэта неправільнае ўтварэнне да беларускай. Але гучыць, правда, так прыгожа па-беларуску упараднік. Таму тут ёсць над чым думаць. Так, спадарыня Марыя. У мене ще питання. Хотіла б повернутися до цих нових слів.
Просто це те, про що ми сперечаємося з Андрієм Рисіним і Василем Старком, укладачами граматичного словника української мови, який ми використовуємо для корпусу. І вони так само дуже обережно додають нові слова, а я укладаю корпус. І мені навпаки, ну так, дійсно, якісь слова активно вживалися там короткий період, але тексти за цей період в корпус потрапляють, і я б хотіла, щоб ці слова розпізнавалися. Чому ви вважаєте, що їх не треба додавати? Не, вы не так зрозумели. У саму базу, я сказал, мы будем включать все, что у текстах трапится. Тут же питання, одна справа, ёсць нейкая інфармацыя для спецыялістаў, які можа крытычна гэта ўсё прааналізаваць, так? А калі мы гэта ўсё выставім вот так у народ, ну, я боюся, так нельга рабіць все ж таки. Таму вот мы з 265 тысяч слоў, якія ў базе ёсць, пакуль выставілі 240, так? Плюс унутры яшчэ ёсць словы нестандартныя формы, якія як бы для спецыялістаў там доступныя будуць, так? А для шырокай публікі, ну, яны просто не патрэбныя, яны будуць пытаць людзей. Яны будуць ствараць хаос пэўны. Таму для працы такой навуковай гэта ўсё будзе. Гэта мы не адмаўляемся. Натуральна, нам трэба у корпусе, каб кожнае слово аналізавалася. Так, гэта не Не, мы не такія ўжо замшэлыя. Механізми... У Василя з Андрієм просто там є тег bad, і вони позначають такі слова цим моїм улюбленим тегом, що це погано, що це не нестандартна форма якась, не калька з російської. Питання про абсценну лексику, так? Вот у нас зараз, кажу, вот, на 2 гады змаглі мы такі вот гістарычны момант дамагчыся, што мы даследуем абсценную лексіку беларускую. Гэтага ніхто не рабіў нормально, ну так паўнавартасна. Мы уже тут знайшлі матэрыял з 19 стагоддзя, нават знайшлі 400 сторонок сшытка у Романова 1902 года. Записано, например, там написано «ученицы 2 класса», там гимназии. И вот тады не сароміліся неяк это все записывать, так, і матэрыялы цікавыя, і ўжо першыя высновы можна рабіць пра гэтую лексіку, і гэта ўсё будзе ў базу ўключана, гэта ўся лексіка таксама. Але цяпер мы не можем это ўключыць, ну, гэта будзе трошки свавольствам, бо мы самі до конца, паколькі у нас увесь час забарона была на гэтую лексіку, то мы у Беларусі нават самі до конца не ведаем, якая она ёсць, яе структуру, функцыянаванне, нічога. Вот это все на наступны год мы спадзяёмся хаця б у набліжэнні вывучыць, падрыхтаваць матэрыялы для будучага слоўніка і, можа быць, цікавых пару дакладаў зрабіць, такіх прэзентацый. Это было б надзвычай цікава, Володя. Ёсць там цікава. Ты дадатак да 7-го тома трэба, конечно, выкарыстаць. Ну, ёсць, але, скажем, да, дарэчы, вось гэты зборнік, які Тацяна Васильевна Володина выдала по эратычным фальклоры, там таксама просьма ўсяго. Вось это надзвычай цікавая рэч, і гэтым ніхто не займаўся, по вялікім рахунку. Миколай Павлович, улічваем усё. Мы нават, вот Вячеслав Мартысюк нават знайшоў, што з Бялькевіча якія слова не трапілі. Вот чамусьці слова аборт выкінулі. Не ведаю, ўжо, відаць, ругательное было ў тыя часы. Для Германовича і хто там другі рабіў. Ну, ёсць што даследаваць, як матэрыялу многа. Я спадзяюся, нешта цікавае будзе, не новае для ўсіх. Я хочу только дадаць, што магчымасць дадаць у базу і жаданне ёсць. Это абмяжоўваецца просто элементарнымі нашымі магчымасцямі. І тут трошки іншае пытанне, які срэз гэтай базы паказваць там звычайнаму карыстальніку, спецыялісту, на якой падставе гэтыя словы вось, там школьнікам варта паказваць толькі словы з акадэмічных словнікаў, ну, напрыклад. І вось гэтае размежаванне, гэта пакуль што як бы мы спрабавалі вырашыць, але тут яшчэ ёсць пра што думаць і абмяркоўваць.
Так, ну што, здаецца ўсё, пытанняў няма. Так, за абсцэнную лексіку вялікі дзякуй нам сказалі. Дзякуй вам. Написали. За дзякуй. Дякую. Так, спадар Юрый нешта хацеў сказаць, відаць, так? Не, добра, не будзем вас шапаць. Добра тады, спадарства. Вельмі рады, што вы прыйшлі, ну, раздзялілі з намі нашу радасць, можна сказаць. І я думаю, мы далей будзем вас усіх таксама і нас радаваць праектамі. І будзем усіх запрашаць, і будзем рады, калі вы будзеце да нас заходзіць, вот, абмеркаваць нешта, падказаць, пакрытыкаваць. Дзякуй вялікі ўсім. Дзякуй, Володя, і Алесь вам, перш за ўсё, конечно. Я не ведаю, ці можна тут сказаць так, як кажуць па-украінску, хай вам руки не болять. Я не ведаю, што у вас болела, галава ці руки, ось, але каб не болела ні галава, ні руки, і вы маглі далей працаваць, і каб былі памочнікі. Дзякуй. Дзякую. Дякую. Ну, то до побачення, сябры, добраніч. Ранач усім. Все, шчасліва. Гэта До фантастика. побачення. Доброго.